У нас жыве коцік бяздомны, яго падкінулі. Людзі такія вот на машыне падкінулі, прыехалі на хутар, на ферме часам, але цяпер мы яго тут падкармліваем, і ён абітае ў нас. І вось цікава назіраць, што перыядычна ён спыняе есці і аглядваецца, што вакол яго адбываецца. Небяспеку адчувае.